У дзень 120годдзя нараджэння пісьменніка Алеся Пальчэўскага 16 студзеня зладзілі вандроўку на ягоную радзіму, у вёску Прусінава, што на Уздзеншчыне. Мясціны сапраўды адпавядалі вандроўнаму настрою. Вакол лясны гушчар, аблямаваны маляўнічымі балацявінамі. Узвышшы мяжуюцца з лагчынамі і пацяробкамі, недалёка цячэ Нёман. Твораў Алеся Пальчэўскага я прачытаў няшмат, але адразу вызначыў для сябе іх прастату. Звычайныя жыццёвыя з'явы ці людскія зносіны і перажыванні робяцца цэлым апавяданнем з немудрагелістым, але кранальным сюжэтам. Нават пра сабак пісьменнік піша з асаблівай любоўю і шкадаваннем. Як і заўжды, калі я знаёмлюся з творчасцю якогасьці паэта ці пісьменніка, ягоныя адметныя словы занатоўваю ў свой слоўнічак і потым імі карыстаюся. Вядома, што ёсць такія словы і ў Алеся Пальчэўскага. Вось, напрыклад, схлупіцца. Гэта азначае стоўпіцца ў адным месцы. Ці, напрыклад, прыгожае слова макулінка, макавае зярнятка, крупінка, драбніца якаясьці. А учора, калі я пісаў нарыс са сваёй рыбалоўлі на рэчцы, я выкарыстаў слова старадрэвіна, сухое старое дрэва. Вот таксама з знаёмых мне слоў, напрыклад, слова стыкацца. Ось, ёсць такі выраз «не стыкацца дома». Вот, так казала моя матуля, дзядуля, здаецца, так казаў. Это значыць не бываць дома. То заўсёды дзе-то цёгацца, паласужыць дзесьці па рэчкам, па лясах. Ось. І яшчэ адно такое цікавае слова, вось якраз яно тычыцца гэтай мясціны, дзе я зараз вам і распавядаю пра Алеся Пальчэўскага. Гэта слова котлішча. Ось, яно азначае месца жыхарства, ну, а таксама род ці сям'я. А зараз я хачу вас азнаёміць з некалькімі вытрымкамі з аповесці «Зона маўчання» ягонага сябра Сергея Грахоўскага, з якім яны разам былі ў савецкіх лагерах. А мне ж так заўсёды яго не хапала. Самага надзейнага, шчырага і разумнага, старэйшага таварыша. Ёсць яшчэ такая вось вытрымка, такая больш сумная, але яна добра характарызуе той час. Без асаблівых спадзяванняў збіраўся ў дарогу Алесь Пальчэўскі, бо і яго ніхто не чакаў на волю. Жонка ад страху выраклася яго, а потым адцураўся сын, пакінуўшы незагойную рану і скараціўшы бацьку век. Агулам Пальчэўскі прайшоў 10 гадоў лагераў і 5 гадоў высылкі. У Сібіры пазнаёміўся з грузінскай артысткай і пісьменніцай Тамарай Цулукідзе, з якой ажаніўся. І пасля рэабілітацыі новая сям'я пераехала ў Мінск. 10 гадоў працаваў адказным сакратаром часопіса «Вясёлка», дзіцячага выдання, якое мне выпісвалі бацькі. Пахаваны Алесь Пальчэўскі там, дзе і нарадзіўся, у родным Прусінаве на ўзлобку вясковага падлеску.